Ось так. Зараз заслужений артист Білорусі буде катати вас по Польщі. Ну, чому б ні? Треба ж чимось займатися, покуль нема асноўнай працы, я маю на ўвазе спектаклі і кіно. Але прапановы ёсць, што гэта дуже радуе. Мы знаходзімся там, дзе мы зараз з жонкай з сабакамі мешкаем. Гэта пад Варшавай, 10 кіламетраў 40 атрымоўваецца. Ось. Але ў Варшаве мы жылі ў аднапакаёвай кватэры. Але нам падалося, што замала з 2 псамі, таму мы вырашылі зняць мяшканне тутай. Ну, па-першае, гэта крыху танней, чым у Варшаве. Ну, па-другое, самі бачыце, паветра, вольна дыхаецца, няма загазованасці, як у горадзе. Сусед мой. Ось. Але вымушаны быў знайсці нейкую працу, то знайшоў працу кіроўца аўтобусаў, працую, і што мяне дуже радуе. Ну і в Польші я вже казав в некоторых інтерв'ю, що саме цікаве, що люди, навіть незнаёмыя і моладзь, і сталага ўзросту людзі, калі заходзяць в аўтобус, яны кожен раз вітаюцца. То есть дзень добрый, калі сыходзяць, выходзяць на прыстанку, заўсёды кажуць «Давідзення». «Давідзення, милого дня» і так далей. Это дуже прыемна, это дуже цікава. Гэта тое, што я стаў назіраць за... То таксоўцы, якія плюсы? То есть ты як бы працуеш сам на сябе, бо ты сам вырашаеш, ты выехаў зранку, альбо там в обед, альбо вечарам, на ноч, то есть ты вар'іруеш графікі, так, свае. То працуючы кіроўцам аўтобуса, ты разумееш, што гэта немагчыма. То есть ты мусіш там прыехаць з такой гадзіны да такой, ты будзеш працаваць. Але ты не плаціш за паліва, ты не арендуеш, не плаціш за аренду. Я думаю, што ў сакавіку будзе першы заробак, пабачым, што з гэтага атрымалася. Ну, але вось мінус у тым кіроўца аўтобуса, што, напрыклад, калі раптам з'явіцца нейкая там кінастужка альбо яшчэ дзе здымацца, то будзе складана дамаўляцца наконт здымак, бо гэта не в таксовцы. Ну, не выехаў, не зарабіў ты в таксовцы, ты зарабіў там за здымачны дзень, так? Вось. Ну, але пакуль яшчэ з гэтым не сутыкаўся, я думаю, што ўсё вырашальна. Dzień dobry. Сядайце. І гэта дуже цікава, зноў-такі, калі мы кажам пра параўнанне, так? Наколькі адкрытыя людзі ў гэтым адносінах. Ну, я ведаю, хтосьці там гэтых в роликах, в ютубах, ну, то есть там пишет, боже, які, ну, то есть там наляцелі, там палякі, яны там ненавідзяць там нас, ці што. Я не ведаю, можа мне пашчасціла, можа мне шчасціць у гэтым адносіне. Але мне, сустракаюцца вось такія, калі ты пачынаеш з імі, разумееце, што яшчэ цікавая рэч? Нават калі ты дрэнна размаўляеш па-польску, але намагаешся размаўляць па-польску, ну, я так звычайна раблю, я адразу пачынаў гаварыць, прzepraszam, не wszystko mogу mówić по-польsku, ale bym chciał. To dobre pan, to dobre, to co pan chce? Ja кажу, no, chciał, nie wiem jak po polsku, oto. To это, ну я починаю.
І гэта карысна. Ну, не, ну зразумела, хтосьці там не так можа, ну, там да цябе, ну, там адкрыта, але ў асноўным, то есть мне попадаюцца такія людзі, з якімі, ну, цікава пагаварыць. Я вас зараз тут пакіну, так? Вы можете падысці туды на гэты самы, бо я зараз поеду туды ставіць машыну, і потым выйду да вас, бо мы мяняцца будзем тут на гэты самы, ну. Для мяне асабіста жыццё змянілася до і пасля. До вайны, ну, в 20-м годзе, то есть як бы змянілася, але змянілася кардынальна, то пасля пачатку паўнамаштабнага вторгнення в Украіну. Пасля пачатку вайны, бо ўсё стало неяк на свае месцы. І людзі, і адносіны, і гэтак далей, і жыццё, і ты разумееш, што як бы там ні было, все мы пад Богом ходзім, як бы. І калі там яшчэ былі ў Беларусі, пра нешта марылі, будавалі іншыя планы. Ну, а зараз будуюцца іншыя планы, іншыя мары, іншае жыццё. Але што радуе, што як бы дае некую такі пазітыў, бо ёсць магчымасць паехаць па Еўропе, не мае ніякіх кардонаў, няма межы, то есть калі ёсць жаданне, калі ёсць час, калі ёсць магчымасць фінансавая, едзь куды хочаш, глядзі мір, уже не ў якасці акцёра там на якісьці там на фестываль, альбо не, паехаць вось так, ну. Побачыць. У нас увогуле з жонкай як бы нараджаецца такая мара увогуле паехаць кемпер, взяць гэты самы аўтобус і паехаць. Ну, трэба трошки зарабіць пянёнзаў, але гэта не багата. Мы там разлічвалі 10 на 2 тыдні, калі нават ехаць там да Іспаніі альбо там да Італіі. 2 тыдні, то небагата каштуе грошай з усімі з гэтымі з кемпінгамі, дзе ты можаш зупыніцца. Чаму менавіта так, чаму не самалётам? Бо, ну, па-перше, у нас сабакі, з кім ты іх кінеш, не? А ўсё ж такі, калі маеш аўтобус кемпер, то можна забраць сабак і паехаць, як бы там ні было. Гэта ўжо такі, ведаеце, напэўна, пенсіонныя мары еўрапейца. То в гэтым сэнсе я думаю, што я ўжо так, як пенсіянер пачынаю думаць, еўрапейскі, правда, но, але я, як еўрапейскі пенсіянер пачынаю думаць, ну, але, ну, чаму б не? Смешна, ну, але трэба ж нейкі пазітыў знаходзіць у жыцці. Ну, таму, ну, ось так і жывем. Я разумею, што я не ведаю, калі ўсё зменіцца. Як бы сядзець, чакаць, чаго чакаць. Трэба штосьці рабіць, я маю на ўвазе не толькі ў адносінах да рэжыму, але і для жыцця. Ну, трэба уладкоўвацца, бо невядома, колькі часу яшчэ. І застанемся мы, ці мы тут увогуле, нават калі зменіцца там штосьці ў Беларусі. Бо пакуль на сённяшні час мне як бы падабаецца. Ну і потым я толькі пачаў працаваць, ну як бы, а яшчэ перспектыва, то як вывучу мову, то можа з'явіцца і кіно. А калі яшчэ падцягну і ангельскую мову, то тут магчымасці крышачку болей, чым Беларусь, ну, нават калі, ну, напрыклад, там заўтра, все, едзем у Беларусь, ужо все магчыма, пакуль стане на тыя рэйкі, каб, ну, быць в Европе, багата часу пройдзе, а ў мяне няма багата часу. Я, на жаль, не такі млоды. Вось, таму, як бы, ну, жывем, як жывем, ну, то есть, будзе, як будзе. Калі будзе магчымасць паехаць вольна в Беларусь з бяспекай таго, што ты, ну, як бы нічога з табой не здарыцца, ну, там будзем бачыць.
Бо калі скончыцца яшчэ, я спадзяюся, вайна, бо у мяне жонка украінка, я спадзяюся, ну, яшчэ з'ездзіць і в Украіну, як бы там ні было. Але кеды то будзе? Невядома, таму трэба жыць сёння, бо, магчыма, заўтра не будзе. Ну, як, такі сумны гэты самы. Ну, апошнім часам багата людзей сталых ужо, ну, кажуць, што трэба жыць сёння. Сёння, бо заўтра, ну, всякае можа быць. Таму я жыву такім жа прынцыпам. Ну, як бы сёння мару пра будучыню, як бы там кірую планы на будучыню, але жыць трэба сёння.